Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Хрысту! У студыі Павел Каралёў, і мы пачынаем чарговы выпуск перадачы з цыклу «Сябры Божай радасці». І гэтым разам мы будзем размаўляць пра Язэпа Германовича. Пра яго цікава азначалі ягоныя сябры-паплечнікі. Прыгадаем словы біскупа Чэслава Сіповіча, які казаў, што Германович – вялікі чалавек, пабожны святар, таленавіты пісьменнік. Святар Александр Нацан так адзначаў, што Язэп Германович поўнасцю адданы Богу і абсалютна перакананы беларус. У 1890 годзе нарадзіўся Язэп Германович, нарадзіўся ў славутых і вядомых Гальшанах. Там, дзе славуты замак Сапегаў ёсць, там жа, дзе знаходіцца касцёл таксама Яна Хрысціцеля. І з гальшанамі звязанае дзяцінства Язэпа Германовича. На жаль, даволі рана памёр бацька, і трэба было вырашаць пытанне, што будзе далей, што будзе з лёсам Язэпа. І як у той час пісалі, што ледзь не ўсё мястэчка быў такі выраб, выраблялі рукавіцы. І Язэп Германович, малы хлопец, таксама гэтай справай займаўся, дапамагаў нейкую капейчыну зарабіць. І ў прынцыпе яго прапаноўвалі рабіць прафесію, каб ішоў на прафесію шаўца. Аднак ён хацеў вучыцца, хацеў адукацыю, марыў стаць ксяндзом і ўрэшце рэшт выпрасіў менавіта вучобу ў Ашмянах. Дарэчы, цікавы факт, што бацька, які даволі рана Язэпа Германовича памёр, быў, лічыцца 7 дзяцей у сям'і. Вось ён быў, бацька Германовича, апошнім 7-м дзіцёнкам. А маці Германовича была першай з 14 дзяцей. Вот на той час такая ситуация была семейная. Важно сказать, что у Ашмянах адбылося надзвычайнае здарэнне. Справа ў тым, што мясцовы ксёндз Гуневіч даў Язэпу і ягонай сястры Людвіне такую кніжку, якая уплывала на многіх беларусаў. Гэта была кніга «Дудка беларуская» Мацея Бурачка, Францішка Багушевіча. І дзякуючы гэтай кнізе і Язэп, і ягоная сястра усвядомілі сябе беларусамі і да канца жыцця гэтага трымаліся беларушчыны. І справа ў тым, што кніга Багушевіча шмат на каго паўплывала, у тым ліку і на нашага героя. Дарэчы, пасля Язэп Германович напіша твор «Беларускі цымбалы». У Багушевіча смык беларускі, дудка беларуская, а Германович працягвае гэтую тэму музычных інструментаў і піша беларускія цымбалы. Што важна адзначыць? Пісаў Язэп Германович пад рознымі псеўданімамі, пісаў не ад добрай волі, выбіраў псеўданімы, гэта была вымушаная справа. Як адзначаў ксёндз Адам Станкевіч, наступная цытата. В.А. – это адзін з псеўданімаў Германовича. В.А. гэта ў беларусу, здаецца, адзін літарат, які сёння яшчэ не тое, што не хоча, але не можа называцца ўласным імем і мусіць крыцца пад азначанай у загалоўку менюшкай. У гэткіх жывем мы грамадска-палітычных варунках. Якія ж псеўданімы былі ў Язэпа Германовича? В.А. гэта Вінцук адважны. Таксама ён пісаў пад псеўданімамі Хлопчык з-пад Гродны, Лявон Ветрагон, ну і былі шэраг іншых псеўданімаў. Калі з'явіліся літаральна першыя нарысы, артыкулы Язэпа Германовича, то яго адбылася даволі сімвалічная, важная сустрэча са знакамітым пісьменнікам Максімам Гарэцкім. І Гарэцкі сказаў такую фразу, Германович яе запомніў, яна наступная. «Ксёндз, ты мусіш пісаць, а грэх калі не будзеш». І гэта казаў даволі вядомы крытык, празаік Максім Гарэцкі. Ну, Язэп Германович прыслухаўся да слову класіка. Можна адзначыць, што важная такая веха жыцця Язэпа Германовича, так як і іншых святароў, гэта такі друйскі перыяд другі.
дзе адбылася стварэнне такой школы, дзе выкладалі мар'яне, дзе рыхтавалі іншых святароў, такое душпастарства было, і там гэта быў такі цэнтр беларускай такой духоўнай справы на нашых землях, Друе. І там былі многія іншыя святары, Андрэй Цікота, Фабіян Абрантовіч, пра якіх мы, спадзяемся, яшчэ будзем рабіць перадачы. Што датычна Езэпа Германовича, то ў той час ён быў вымушаны паехаць далёка ад Друі, вымушаны паехаць ажно ў Маньчжурыю, сёння гэта Кітай, у горад Харбін. Фактычна там была місія для рускіх эмігрантаў і прыходзілася працаваць вось далёкім кутку свету, далёка ад Беларусі. Што для Германовича было няпроста, ён перажываў, што не хапае часу на беларускую справу, на беларускія апавяданні, творы, але ён быў манахам і гэта было, вымушаны быў падпарадкоўвацца і сумленна рабіў сваю справу. Дарэчы, ёсць успаміны, сведчанне з беларускага мястэчка Лужкі Шаркаўшчынскага раёна. І мясцовыя людзі памятаюць, як служыў Езэп Германович яшчэ тут, на нашых землях, і ўзгадвалі, што ён быў вельмі руплівым чалавекам. Заўсёды адкрыты да людзей, заўсёды стараўся дапамагчы, як мага больш стараўся служыць, быў вельмі уважлівы. Пры гэтым людзі адзначалі, што ён быў вельмі проста апрануты. Ён у нейкім сэнсе не зважаў на свой знешні выгляд, не апранаў нейкі прыгожы звыш такія выкшталцоныя рэчы. Ягоная місія было перш за ўсё служэнне. Можна сказаць, што перыяд Друі і перыяд Харбіна, ён то харбінскі перыяд то знікаў, то зноў распачынаўся, бо ў Вільні быў створаны дом Мар'яну ў 1930-х гадах, канцы 30-х гадоў, і там таксама Езэп Германович займаўся пачэснай справай. Разам з тым быў вымушаны за беларускую справу, фактычна дом Мар'яну быў зачынены. У той час пад Польшчай быў перыяд непросты для беларускага слова, для беларускай казані, але Езэп Германович стараўся менавіта рабіць казані, служэнне па-беларуску. Урэшце рэшт, прыйшоў час Другой сусветнай вайны, у той час ён знаходзіцца ў Харбіне, працягвае служэнне, але ў 1948 годзе ён быў арыштаваны кітайскімі камуністамі і ўрэшце рэшт перададзены ўжо Савецкаму Саюзу і патрапіў у турмы, патрапіў пад арышт і фактычна атрымаў 25 гадоў лагероў. Такі быў вырак па надуманых розных справах, якія тады было даволі лёгка зарганізаваць. На жаль, атрымлівае гэта 25 гадоў, але адседзеў ён, канешне, не ўвесь гэты перыяд, бо была смерць Сталіна, адседзеў больш чым 6 гадоў каля таго. Што важна сказаць, ёсць важныя ўспаміны Езэпа Германовича, які я раю вам пачытаць, яны ёсць у адкрытым доступе, ёсць у інтэрнэце, ёсць кнігі. Называецца «Кітай, Сібір, Масква». Гэтыя ўспаміны варта ведаць, варта чытаць, бо на шмат гадоў ён апярэдзіў Салженіцына з расповедам пра сітуацыю, якая была ў гэтых мностве лагероў. Значэнне Езэпа Германовича ў тым, што ён мог распавесці пра подзвіг і пра пакутніцтва святароў, ягоных сяброў, паплечнікаў, якія ў гэтых лагерах загінулі. Езэп Германович яму ўдалося выжыць. І ў гэтых успамінах я толькі возьму такія две цытаты, две гісторыі, які мне асабіста блізкі, яны вельмі для мяне кранальныя. Я думаю, што кожны можа такія кранальныя гісторыі для сябе прачытаць у гэтых успамінах «Кітай, Сібір, Масква». Я ж прачытаю пра той момант, калі была мара у Германовича пабыць у лесе. Бо у лес просто так не пускалі, ты мусіў працаваць каля леса, бачыць такой, ведаеце, як рай побач, вось гэты лес, і пайсці блукаць па гэтым лесе было забаронена. Езэп Германович цвёрда намерыўся, ўсё ж верыў у тое, што яму давядзецца пабыць у гэтым лесе, адчуць гэтую асалоду, прыроду, адчуць сябе вольным чалавекам. І вось наступныя ўспаміны. Вось яшчэ раз калегі прыпомнілі маё ўздыханне, пачалі мяне дражніць.
Эх, захацелася яму ў лес. Гэ-гэ-гэ. Пачакай 25, і тады пойдзеш сабе буяць па лясох папалёх. 25 это значит 25 гадоў пачакай. Я маўчаў, але маё сэрца білася як злоўленая птушка. Аж чуем голас канвойнага. Эй, мужик, ідзі сюды. Я тады быў наперадзе, бо падкопваў бульбу. Іду да яго, а ён кажа: «Прынясі мне дроў на вогнішча». Это ахоўнік казаў. Мы ўсе аж жахнуліся. Дык ён не мог чуць нашы папярэдні гутаркі, бо стаяў далёка. Я ж так ахвотна паспяшыў, што забыўся аглянуцца і паказаць таварышом язык. Пачаў збіраць побач у лесе галлё і дровы, ламаў сухія сукі, цягаў залеж і насіў на вогнішча патрошку, каб мець больш хадні. Запускаўся ў лес далёка, колькі хацеў, каб набраць у грудзі запасу паветра і каб начэрпаць у душу вольнай волі. Гэта ж была роскаш. Сталася нешта надзвычайнае. Канвой як бы аба мне забыўся. Бо дасюль нікога аднаго ў лес не пускалі. Услед ішоў канвойны. Калегі капалі бульбу. «Давай, давай!» адбівалася рэха па лесе. А як ішлі мы дадому, я сказаў сваім таварышом: «Калі Бог так хутка і так цудоўна споўніў маю малітву як просьбу капрызнага дзіцяці і дазволіў мне нявольнаму пабыць у вольным лесе, дык гэтым даў знак, што споўніць і маю сардэчную малітву ды дазволіць мне вольнаму бываць у вольным лесе і ў вольным свеце». Цяпер ніхто мне не запярэчыў. Толькі ўсе задумаліся, кожны аб сваёй уласнай волі. Дзе ж ты наша воля-нявольніца, наша беларуская доля бяздольная? Вельмі кранальныя ўспаміны. І забегаючы наперад, скажам, што Язэпу Германовичу ўдалося выжыць у лагерах. Ён змог, вымушаны быў выехаць, не застацца ў Беларусі, быў вымушаны быць як дэпартаваным, паехаць у Польшу, а пасля ўжо ў Рым, а пасля ў Лондан. І вось гэты спадзяванне, глыбокая малітва Язэпа Германовича наспраўдзілася. І хачу яшчэ адзін фрагмент вельмі важны узгадаць, бо ў лагерах былі разам людзі рознага веравызнання. Праваслаўныя, каталікі, стараверы, мусульмане, іудзеі. І часам малітва была агульная. І часам дапамога была адзін адному, не зважаючы на розную, вось, на пэўнае адрозненне. І вельмі кранальныя ўспаміны Германовича пра тое, як адзін з святароў латышскіх даў яму, падарыў кавалак сала. А гэта была раскоша на той час. І ёсць такія радкі ў гэтай кнізе «Кітай-Сібір-Масква». Яшчэ ўспомню аб адным здарэнні, як бы цудоўным. Латышскі святар падараваў мне кусок сала. Можна было б раздзяліць на некалькі чалавек, але каб з'есці з хлебам. Але дзе там галодны чалавек будзе дзяліць? Дык я спешна скіраваўся да свайго ложа, каб прылегчы, і, успёршыся на локаць, змалаціць шчаслівы кусочак. Але зараз маё вока ўпёрлася ў ляжачага насупраць японца, таксама вязня, майго прыяцеля Мідзумі-сана. Ён гэтай раніцай вярнуўся з лагернай працы, быў вельмі хворы, у цяжкім стане. І маё сумленне падказвала, што варта гэты кавалак сала аддаць гэтаму японцу, што яму ён больш патрэбны. Значыцца, яго трэба ратаваць, а не мяне. Я стараўся адагнаць ад сябе гэтую назойлівую думку, якая уядалася ў маю душу. А перада мной ляжаў у запасе ўжо кавалак хлеба ў таварыстве да сала. Я пачуваўся такі слабы ад гэтай барацьбы, што, не давяраючы сабе, каб не перадумаць, хапіў той запаведны кусок і падбег да японца і ткнуў яму ў руку. Мідзумі аж падскочыў. У адзін міг ён і спалохаўся, і здзівіўся, і ўсцешыўся. Сведкаў не было. Я ж вярнуўся да сваёй пасцелі адначасна вельмі задаволены і надта сумны. Лёг на цвёрдае ложа без ніякай надзеі заснуць, бо сэрца калацілася дужа неспакойна. Ля мяне яшчэ былі пустыя пасцелі, толькі воддаль ляжалі два незнаёмцы, стараверы. Ён думаў, Язэп Германович, што ён з аднаго боку правільна зрабіў, але ён застаўся галодны. І адбылася такая справа, што наступныя радочкі. У сваіх думках і ў жываце я пачуваўся такі пусты, як выціснутая цытрына.
а сон так далёка ўцёк ад мяне, што я ніяк не мог яго прыклікаць. Тут я пачуў, што нехта мяне штурхае, аж гэны старавер падпоўз да мяне. Бо у стараверу быў нейкі пакунак, якім яны частаваліся, ласаваліся. Аж гэны старавер падпоўз да мяне і тыча кусок сала. Такой самай меры, вагі і формы, як той, што я даў японцу. А другі ягоны сябар насыпаў мне прыгаршчы белых сухароў. Падарунак прыйшоўся неспадзяваны і такі ценны, і прытым з'явіўся адплаты з працэнтамі за таго японца, аж мяне пасыпаліся слёзы. Язэп Германович разумеў, што яны не бачылі у той момант, што ён пайшоў дапамагаць другому чалавеку, даў такой важны увогуле магчымасць падсілкавацца, набраць сілы. Ён аддаў гэты кавалак другому чалавеку. Яны адчулі, Бог дзейнічае такім чынам, што яны адчулі, што важна дапамагчы Язэпу Германовичу. Вось такая сітуацыя была ў гэтых лагерах, дзе, здаецца, у самых складаных сітуацыях можна было рабіць дабро, і рабілі дабро. Важна адзначыць таксама тое, што у рэшце рэшт Язэп Германович атрымаў волю, ужо жыве ў Рыме, пасля ў Лондане, і ён з'яўляецца рэдактарам часопіса «Божым шляхам». Важна сказаць, што пра Германовича казалі тот жа Александр Нацан, што яго здзіўляла Нацана у асобе Германовича глыбінная духоўнасць і пачуццё гумару. І акурат пра пачуццё гумару важна сказаць, што калі Германович выдаваў гэты часопіс «Божым шляхам», то так даволі з гумарам адзначаў пра сябе як пра рэдактара. Ну і заклікаў падпісвацца на часопіс наступнымі радкамі. «Рэдактар еў з парожняй міскі, чакаем вашай падпіскі». Дарэчы, калі пра сілкаванне сказаць, то скажам, што ёсць згадкі, што Чэслаў Сіповіч, біскуп, прыгадваў пра Германовича, пра свайго настаўніка, што апошнімі гадамі свайго жыцця Язэп Германович быў вегетарыянцам, умеў сабе прыгатаўляць мешаніну розных фруктаў і траваў. Кожнага дня рабіў гімнастычныя цвічэнні і прагулкі. Важна адзначыць, што наконт гумару ёсць успаміны ксяндза Юзефа Пятушкі, які казаў, у той час Германович лічыцца, што быў дырэктарам школы-інтэрнату святого Кірылы Тураўскага ў Лондане, і ў яго было шэраг выхаванцаў, а таксама братоў ксяндзоў, і вось ён так у жарт казаў, што ведаеце, браты, набліжаецца пост вялікі, а я, святар усходняга абряду, буду пасціць як належыць, і буду злы, бо буду вот як бы абмяжоўваць себе шмат у чым. І калі вам патрэбна вырашыць нейкія пытанні, то звяртайцеся да мяне перад пастом, там будзе прасцей, бо потом будзе вам гэтыя пытанні вырашыць значна цяжэй, бо я буду пасціць і буду злы. Ну, так вот з гумарам казаў Язэп Германович. Таксама у сваіх творах, а трэба сказаць, што больш 50 гадоў ён пісаў байкі і перакладаў байкі розных аўтараў і свае ўласныя мноства. У маёй руцэ кніга з Лондона 1973 года байкі Вінцука Адважнага. У гэтых байках шмат ёсць такіх павучальных гісторыяў, ды і ўвогуле давайте прыгадаем радкі Язэпа Германовича, што ён казаў. Ягоныя цытаты. Прымоўкі выслоўе. Найгорш, калі баішся, і ліха не мінеш, і надрыжышся. Таксама радкі наступныя. Пачакаўшы, Бог будзе ласкаўшы. Ну і у сваіх байках ён падымаў тэму гіперапекі, калі бацькі так трасуцца над сваімі дзецьмі. І там такія радочкі ёсць. Так губіць чалавека за лішняя апека. Ну і там з такімі прыкладамі павучальнымі. Ёсць адзін яшчэ цікавы факт, звязаны з творчасцю Вінцука Адважнага, Язэпа Германовича. Справа ў тым, што амаль у мностве беларускіх касцёлаў вельмі папулярны такі спеў, малітва «Дай добры Божа зару і сонца бачыць». І справа ў тым, што больш чым 800 год таму гэта была малітва Кірылы Тураўскага, нашага вядомага асветніка.
І калі Язэп Германович так знаёміўся, вывучаў творчасць Кірыла Тураўскага, то пабачыў гэту цудоўную малітву. І ўжо Германович зрабіў пераклад на сучасную беларускую мову, музыку склаў Гай Пікарда, і фактычна гэты спеў набыў новае жыццё. Вось гэта малітва набыла новае жыццё і вельмі папулярна як у касцёлах, так яна ёсць і ў праваслаўных цэрквах. Таму, калі прыгадаем гэтую малітву, калі яе пачуем, то таксама будзем ведаць, каму мы абавязаны гэтым спевам, тое, што мы яго чуем. Кірылу Тураўскаму і, канешне, Язэпу Германовичу. Важна адзначыць таксама тое, што Чэслаў Сіповіч прыгадваў пра Язэпа Германовича наступныя радкі, што Германович працаваў безупынна і шмат маліўся, часта яго можна было ўбачыць сярод ночы ў капліцы перад святымі дарамі. Маліўся ён за ўсіх і асабліва за гаротную нашу Беларусь. Таксама скажам, што пахаваны ён у Лондоне на могілках. І так дзіўным чынам адбылося, што ў тым жа самым месцы, фактычна як месца адной магілы, пахаваны не толькі Германович, але і Леў Гарошка. І пры жыцці у святароў былі розныя сітуацыі, былі пэўныя маглі быць непаразуменні, не ўсе гладкія былі адносіны акурат у Германовича з Гарошкам. Але вот так вот дзіўным чынам супала, што пахаваны яны фактычна в адной магіле. Тым самым такое дзіўнае сведчанне, як казаў Чэслаў Сіповіч, дзіўна яно бывае ў жыцці. Пасля столькіх розных пройдзеных шляхоў айцом Язэпам і архімандрытам Гарошкам абодва спачылі ў адной магіле. Ну, пра тое, што мы ўсе ёсць дзеці Божыя, мы браты, сёстры ў Хрысце, і нават пэўныя непаразуменні, калі, здаецца, вось адносіны могуць быць нават нацягнутыя, але як сімвалічна, што злучае нас Гасподзь, і вось гэта акурат у магіле Гарошкі Язэпа Германовича вельмі хораша адлюстравана. Важна сказаць наступныя словы Язэпа Германовича, бо ён казаў, што, цытата, «Трэба старанна збіраць факты жыцця і смерці нашых слаўных вялікіх людзей, правадароў адраджэння, каб не гасла аб іх памяць у Беларусі. Яны патрыёты, дзеячы і святары сваёй ахвярнай працы добра заслужылі на трывалы помнік, а многія з іх годны свайго вянка мучанікаў, якія атрымалі». Ну і значэнне Язэпа Германовича тым, што ён збярог многія гэтыя сведчанні пра сваіх сяброў, пра іх пакуты, пра іх пакліканне, пра іх шлях і вернасць Господу. Ну і завершыць радкі хочацца словамі Чэслава Сіповіча пра нашага героя. Язэп Германович ніколі і нідзе не пахіснуўся, калі трэба было сведчыць аб Богу і бацькаўшчыне. Мы прыгадваем добрым словам Язэпа Германовича, ягоны подзвіг, ягонае служэнне і спадзеемся, што ягоны шлях, ягоны прыклад дапаможа і нам самім. Дзякуй вялікі, з Богам. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.